Ці ведаеце вы, што зрабіць лужыну можа хто заўгодна? Выцерці яе не такая ўжо складаная задача, ці ўсё ж складаная? Што калі лужына выцірацца не хоча? Нам спатрэбіцца ануча, швабра і здольнасць хутка бегаць. Апошняе асабліва важна, бо яшчэ не вырашана, хто каго вытра першым. Слухаем казку Эльгі Паповай «Лужына». Лужына нарадзілася маленькай і бездапаможнай, ды адразу уступіла ў барацьбу за выжыванне. Яна б хацела пасябраваць з Лёшкам, а ён адразу за анучу. Хіба так робіць? Нават не назваўся. Лужына зусім яшчэ без досведу здагадалася, што анучы варта баяцца. Пэўна, у ёй гаварыла памяць продкаў. Яна падцягнула ўсе свае плынныя лапы і заслізгала прэч ад Лёшкі. Ён кінуўся наўздагон. Лужына ледзь паспела схавацца пад канапу, калі ануча лізнула пятай. «Ну, пачакай у мяне!» Лёшка патрос кулаком і знік. Лужына з палёгкай выдыхнула. Але адпачываць не давялося. Лёшка вярнуўся з даўжэзнаю швабраю. Небарака ўціснулася спінай у сценку і задрыжэла. Швабра поўзала пад самым носам. «Што я табе зрабіла?» – закрычала Лужына Лёшку. «Разлілася!» – крыкнуў у адказ хлопчык. «І зараз я цябе вытру!» Ён адклаў швабру і падышоў да канапы ўзбоч. Крэкчучы налёг на падлакотнік. «Не сунеш, сілаў не хопіць!» – няўпэўнена піскнула Лужына. «Суну!» – упэўнена паабяцаў Лёшка. Лужына не стала выпрабоўваць лёсу. Убачыўшы магчымасць уцячы, яна рванула што моцы з-пад канапы. Слізганула паўскінутую швабру, потым у калідор, з яго на кухню. «А ну, стой!» – хлопчык кінуўся ўслед. Але пакуль ён падымаў і браў напагатоў швабру, Лужына паспела кудысьці падзецца. «Дзе ж ты, маленькая Лужынка? Хадзі да мяне!» Лёшка краўся па калідоры, выставіўшы перад сабою швабру як стрэльбу. Лужына хавалася ў ракавіне паміж дзвюх нямытых талерак. Сэрца шалёна білася, у горле перасохла. Не ўтрымаўшыся ад спакусы, яна пачала злізваць кропелькі з посуду. Адна з талерак бразнула. «Ага!» – Лёшка скокнуў да ракавіны. «Вось ты дзе! Зараз я цябе змыю!» І ён адкрыў ваду. Струмень пацягнуў Лужыну да сцёку. Яна з усяе моцы чаплялася за посуд, але мокрыя лапкі саслізвалі. Небарака зусім выбілася з духу. «Хоць пап'ю на астатку!» – падумала яна і разявіла рот. Вада перастала цячы ў сцёк. Цяпер яна ўся цякла ў Лужыну. Тая прагна глытала, і разам з жыватворнаю вільгаццю да яе вярталіся сілы. А яшчэ Лужына павялічвалася. Лёшка зачаравана глядзеў, як былая маленькая Лужынка займае сабой усю ракавіну, а потым выходзіць за яе межы. «Хутчэй выключыць ваду!» – сцяміў хлопчык. Ён тузануў вентыль, але куды там? Лужына тузанула назад. Уключыць, выключыць, уключыць, выключыць. Яны змагаліся, пакуль Лёшка не ўспомніў пра анучу. Ён грозна замахаў ёю над галавою. Лужына скурчылася ад страху і адступіла. Лёшка пераследаваў. Лужына пацякла ў калідор і, ратуючыся, нырнула ў адчыненыя дзверы. Да няшчасця Лёшкі дзверы вялі ў купальню. Да велізарнага шчасця Лужыны ванна была напоўненая. Якраз сёння ўранку мама замачыла ў ёй фіранкі. Лужына нырнула ў ванну і з асалодаю выпіла ўсю ваду. Лёшка не паспеў спыніць катастрофу і цяпер павольна падаваўся назад, а Лужына павольна падымалася над борцікам. Не, ужо не Лужына, лужышча. Яна оперлася галавою ў столь і лёгка пераступіла борцік. Фіранкі засталіся ляжаць на пустым дне ванны. «Ну што?»
Лужышча ўтаропілася ў разгубленага хлопчыка. «Дык ты плануеш мяне выціраць?» Лёшка зірнуў на маленькую анучу, потым на вялікую лужыну і пабег. Ролі памяняліся. Цяпер ужо лужына пераследавала хлопчыка. «А ну, стой! Што я табе зрабіў?» Лёшка выскачыў з кватэры і даў дзёру ўніз па лесвіцы. «Хутка з працы вернецца мама. Яна дапаможа. Яна не такія лужыны выцірала». Лужышча цякла следам. Яны дабеглі да першага паверху, хлопчык пхнуў дзверы і... Дождж ішоў ужо тыдзень, абрыдзіўшы ўсяму гораду. Пэўна, ён ішоў бы яшчэ столькі ж, калі б яго увесь да апошняй кроплі не выпіла лужына. Лужына прагна піла, лужына прагна хляптала, лужына прагна глытала. А калі дождж скончыўся, задаволеная лужына прылегла адпачыць. Лёшка стаяў на лаўцы і ацэньваў маштаб бедства. Ануча, заціснутая ў руцэ, не дала прады з самым краёчкам лужыны. «Твая узяла!» Хлопчык уздыхнуў і апусціўся на лаўку, пабоўтаў нагамі ў вадзе. «А то ж!» Задаволена булькнула лужына і дадала. «Як цябе хоць завуць?» «Лёшка!» «Адразу б так, а то ён з анучай. Нездарова не бывай табе». «Моцна пакрыўдзілася?» «Ёсць трохі». «Ну, прабач». «Ну, добра». «Давай сябраваць». «Давай». Далёка-далёка, на тым беразе лужыны, да прыпынку пад'ехаў аўтобус. З яго выйшла мама. «Мама!» Лёшка падскочыў на лаўцы і замахаў. «Привет, мама! Я тут крыху вады разліў. Гэта ж нічога, праўда?» Вось бачыце, самае галоўнае ў жыцці – гэта спачатку павітацца і даведацца, як каго завуць. Замест таго, каб адразу брацца за анучу ці сварыцца, лепш проста сказаць «прывітанне», бо нават звычайная лужынка можа стаць найлепшым сябрам, калі з ёй паразмаўляць па-добраму. Ну а цяпер, калі лужына выпіла ўвесь дожджык і лягла адпачываць, а Лёшка памірыўся з ёй, усім дзеткам таксама час заплюшчваць вочкі і салодка спаць. Наперадзе толькі добрыя сны.